Па баках. На другі дзень лета камунальная служба па невытлумачальнай памылцы ўзарвала воданапорную вежу на вуліцы Вузкая. Некалі яна і напраўду адпавядала назве, і на ёй маглі размінуцца не больш за два пешаходы з сярэднестатыстычным ахопам таліі. Але праз стагоддзі вуліца стала адной з самых шырокіх у горадзе. А найменне, тым не менш, пакінулі ранейшае. Ды і назвы шырокая, вялікая, прасторная ўжо даўно аказаліся занятыя. У выніку гэтага прыкрага інцыдэнту быў пашкоджаны ўчастак дарогі паміж гарадской лазняй і канторай рытуальных паслуг, што, між іншым, стварыла нямала камерцыйных праблем не толькі для вышэй названых устаноў, але і яшчэ для двух дзясяткаў іншых, якія знаходзіліся на той жа вуліцы. Работамі па аднаўленні дарогі займаўся гарадскі дэпартамент дарог, начальнік якога быў з ахвотных да алкаголю. Ужываў ён не так шмат, каб не быць здольным кіраваць сваёй установай і таму страціць пасаду. Але з іншага боку, усё ж празмерна, каб паспяваць аператыўна спраўляцца са службовымі абавязкамі. Ды і яго падначаленыя не асабліва спяшаліся, бо іх заробак залежаў не ад аб'ёмаў работ, а ад выдаткаванага часу. Здаралася, яны нават любілі наўмысна зрабіць няправільна, каб потым перарабляць. У сувязі з гэтым дарога на вуліцы Вузкая дагэтуль не была адрамантаваная. І пані Стэфанія вырашыла прагуляцца пешшу праз гарадскі парк і будынак пошты да гасцініцы «Залаты гусак», якая дасталася ёй па смерці мужа. Не сакрэт, што сканаў ён не ад старасці ці хваробы, а ў выніку няшчаснага выпадку. На курорце мужчына наблізіўся да абрыву, каб памахаць жонцы, якая праплывала ўнізе на катары. А калі павярнуўся назад, наўпрост перад ім узляцела птушка. Ад нечаканасці ён рэфлекторна адхіснуўся назад і ў наступнае імгненне зваліўся на камяні. Акрамя гатэля, муж пакінуў Стэфаніі папяровую фабрыку і дом моды. Дзеля справядлівасці варта адзначыць, што і яна бралася шлюбам не з пустымі рукамі. Ад бацькоў жанчына атрымала ў спадчыну некалькі будынкаў у горадзе і ў сталіцы, рэнта з якіх прыносіла вельмі добры прыбытак. На хаду сцёгны гэтай дзябёлай жанчыны, круглыя і надзвычай аб'ёмныя, незвычайна рухаліся па шырокай авальнай амплітудзе, зачароўваючы вока. А ў дадатак да таго ўзор яе сукенкі і зусім ствараў гіпнатычны эфект. Стэфанія даўно не хадзіла пешкі, і ад нязвычкі ў жанчыны пачаў намульвацца мазоль, які прымусіў яе злёгку пакульгваць. Таму яе сцёгны не пагойдваліся плыўна хвалямі, а хутчэй рухаліся нібы гадзіннікавы механізм, які робіць цыкл, робячы ў канцы пстрычку. Тым не менш, як ні дзіўна, нязручнасць не выклікала ў Стэфаніі раздражнення. Усе яе думкі займалі звычайныя дробязі і дэталі вакол, якія яна з цікаўнасцю разглядала. Як гэта адбываецца звычайна ў падарожжах, калі трапляеш у незнаёмае месца. Нават прадчуванне таго, як яна неўзабаве будзе піць гарбату з пірожнымі, якімі менавіта яна не паспела вырашыць, адышло на другі план. Жанчына ўжо перакацілася на другую нагу, а яе погляд пачаў слізгаць па пацешнай шыльдзе цырульні, калі Стэфанію ледзь было не збілі з ног. Нейкае дробнае, але вельмі хуткае цело выскачыла на яе з-за рога. Каб пазбегнуць сутыкнення, яно было вымушана рэзка змяніць траекторыю, ад чаго ў наступныя імгненні праслізгала па пяску і павалілася далей у траву. У нечаканых сітуацыях гаспадыня буйных прадпрыемстваў, пад чыім кіраўніцтвам знаходзіліся сотні службоўцаў, і дзе розныя здарэнні пладзіліся як крошкі ад булкі падчас яды, ніколі не гублялася. З усёй дасведчанасцю яна вокам імгненна перабрала ў думках найгоршыя словы і найбольш моцныя выразы, ды ўжо сабралася напружыць галасавыя звязкі, як малады чалавек, чыё худое цело перад тым прамільгнула перад самым яе носам, павярнуў да яе твар, які толькі што адарваў ад травы і якое зараз яе змякчыла. Стэфанія ўбачыла вельмі прыгожага юнака з шырокімі вачыма, чыстымі і напалоханымі, доўгімі залацістымі валасамі і бледным дзіцячым тварам. Ён вельмі жаласліва папрасіў прабачэння, быццам прамяўкала кацяня. Да ўсяго таго дадалася кветачка, якая міла прыліпла да гладкай шчакі. Не разумеючы, чаго чакаць, хлопец скурчыўся, калі жанчына наблізілася ў шчыльную, і над ім навісла вялізная постаць з шырокімі плячыма і неахапным для яго станам. Нясмела ён нарэшце сустрэў яе позірк, які свідраваў яго з-пад густых чорных броваў, чые прамыя канцы амаль зліваліся. Ды асцерагацца яму ўжо не было чаго. Падобная знаходка насамрэч прыемна здзівіла жанчыну. Стэфанія дапамагла маладому чалавеку падняцца, бегла агледзела, ці не дужа той пабіўся, і павяла да сябе ў гасцініцу, да якой заставалася не так далёка. Там, у рэстарацыі «Залатога гусака», яна спачатку накарміла хударлявага хлопца, а потым загадала прынесці што-небудзь прыдатнае з дому моды на змену запэцканай і парванай вопратцы новага знаёмага, якая аказалася ў такім стане і не без яе ўдзелу. Разам з тым яна распытвала маладога чалавека, чыё імя, як высветлілася, Стэфан, і суразмоўцы даволі хутка разгаварыліся. І так па ходзе размовы малады чалавек падзяліўся, што яго жарсцю з'яўляецца шчыпаць людзей. Тое было не хуліганства, не аматарскае захапленне, не частка нейкай пралічанай стратэгіі, а менавіта жарсць, якой складана даць рады, якую немагчыма кантраляваць, але якая прыносіць самае вялікае на свеце задавальненне і палёгку. Стэфан, маўляў, і спрабаваў бы часам стрымацца, ды рука быццам сама цягнецца, без яго ўдзелу. А ўнутры нарастае непераадольная сіла, якой урэшце рэшт даводзіцца паддацца. Бо, як пачынае мацней падавацца, хіба нічога насамрэч жудаснага не здарыцца. Але тады адразу становіцца вельмі добра і прыемна. Раней было нашмат прасцей. Яны жылі разам з сястрой, і Стэфан мог шчыпаць яе. Але нядаўна яна выйшла замуж і з'ехала ў іншы горад. Шчыпаць стала няма каго. У выніку ён сёння сарваўся на працы і паскуб пакупнікоў. Яшчэ палова бяды, калі б ён працаваў у аптэцы, дзе старыя ці хворыя не асабліва адчулі б. У кветкавай краме або на рынку, дзе за укусамі камароў і мошак ніхто б не звярнуў увагі. Але ён быў прадаўцом у спакойнай посуднай лаўцы, дзе ад найменшых спалоханых ці абураных торганняў і падскокванняў пакупнікоў білася нямала тавара. Да таго ж усё адбывалася на відавоку ў гаспадара, і было не адвярцецца. А той, перш чым звольніць, яшчэ прайшоўся па Стэфану самымі злоснымі, крыўднымі і гучнымі словамі. Так крычаў. Стала настолькі сумна і крыўдна, што захацелася ўцячы і ляцець з усіх сіл. Але ён паспеў пераадолець толькі адзін паварот, а далей ужо ледзь не сутыкнуўся з пані Стэфаніяй. Досыць хутка ў гэтым хлопцы жанчына разгледзела цямлівага і, што не менш важна, сумленнага чалавека. Распытаўшы дадаткова пра ранейшыя месцы працы, захаплення і некаторае іншае, яна канчаткова зацвердзілася ў сваім меркаванні. Праз некаторы час паступова з яго можна было б выгадаваць добрага адміністратара. Акрамя ўсяго іншага, варта было яшчэ крыху панізіць ступень даверлівасці і відавочнай добразычлівасці, ды ўмацаваць патрабавальнасць і суровасць, што па яе досведзе было вырашальна. А пакуль Стэфанія узяла маладога чалавека да сябе на працу ў якасці асабістага памагатага. Такога прыемна мець побач, а з яго мілавіднасцю не сорамна з'явіцца на людзях. У сваёй новай ролі Стэфан выявіўся вельмі старанным і уважлівым, ды намагаўся рупліва выконваць заданні. Кожны дзень купляў букеты свежых кветак для кабінета Стэфаніі. Сачыў, каб у камодзе заўсёды мелася дастаткова каньяку, у пэўны час адмыкаў і замыкаў дзверы, а да выгулу яе сабакі або складання бухгалтарскіх запісаў са стала назад на паліцы падыходзіў гэтак жа сур'ёзна, як і да перадачы вусных ці пісьмовых распараджэнняў на папяровую фабрыку або як да сустрэчы важнага госця. У сваю чаргу Стэфанія таксама была задаволена працай новага памочніка. І за 5 тыдняў службы ёй ані разу нават не прыйшлося на яго крыкнуць. Хутчэй наадварот, ёй чамусьці хацелася падбадзёрыць, стымуляваць маладога чалавека добрым словам, а то і падарункам. Праўда, даводзілася кантраляваць і накіроўваць яго незвычайную схільнасць і не забывацца на такую яго акалічнасць. Для гэтага Стэфанія дазваляла, але неўзаметку для навакольных, шчыпаць сябе. Чым Стэфан рэгулярна карыстаўся і шчыкаў яе рукі, бакі, спіну, лыткі, а часам нават і за сцёгны. Пані Стэфанія вяла справы з самымі ўплывовымі асобамі горада. І яе прадпрыемствы адыгрывалі ў тым самую вялікую ролю. На папяровай фабрыцы выраблялі паперу для білетаў гарадскога банка, латарэі, дзяржаўных дакументаў, праўладных і незалежных газет. У доме моды апраналіся жонкі як мясцовага істэблішменту, так і палітычнай апазіцыі. А ў залатым гусаку мелася самая вялікая зала ва ўсім горадзе, дзе адбываліся канферэнцыі, прэміі, з'езды партый, палітычныя дэбаты і найбагацейшыя святы. Акурат праз 6 тыдняў пасля знаёмства Стэфаніі і Стэфана у гасцініцы праходзіла важнае мерапрыемства, калі патрэба ў памагатым адчувалася як ніколі. Залу гасцініцы прыгожа аздобілі кветкамі, бантамі і рушамі. На сцэне выступаў знакаміты замежны спявак. Больш за сотню гасцей у шыкоўных уборах і дарагіх упрыгожваннях занялі ўсю прастору вялізнага памяшкання. Сярод запрошаных былі акторы, пісьменнікі, журналісты, выдаўцы, банкіры, фабрыканты, прафесары, генералы, уладальнік ювелірнага дома, кампазітар, рэстаратар і шмат іншых рангам ніжэй. Раз-пораз нехта віншаваў ці прамаўляў тост у гонар мэра, чый юбілей тут адзначаўся. Увесь гэты час Стэфаніі даводзілася цягацца ад госця да госця. У гэты вечар яна намагалася надаць увагу амаль кожнаму. Размаўляла, усміхалася, паляпвала па плячы, перакідвалася кароткімі фразамі. Толькі зрэдку яна клікала Стэфана, каб даць якое-небудзь важнае даручэнне, якое ён неўзабаве выконваў, а потым зноў самотна блукаў па зале ці садзіўся за які-небудзь з вольных столікаў. Бліжэй да поўначы некаторыя з гасцей разышліся, а тыя, хто застаўся, ужо паддаліся расслабленасці, чаму ў некаторай ступені спрыяў і алкаголь. Урачыстая адзежа пакамячылася, мужчыны аслабілі свае гальштукі, жаночыя ўпрыгожанні перакасіліся, тосты і віншаванні радзелі, а на талерках чагосьці чакалі рэшткі ежы. Зрэдку млявая атмасфера перарывалася ўспышкамі энергіі, асабліва калі пачыналася дынамічная кампазіцыя, прыдатная для вясёлых танцаў. Стэфан змяніў чарговы столік і стомлена глядзеў перад сабой. Раптам яго позірк сфакусаваўся і выявіў прама перад сабой поўнае цела. Малады чалавек нават не разгледзеў, каму яно належыць, мужчыну ці жанчыне. Усю яго ўвагу займалі дыхтоўныя круглявыя бакі. Іх туга сціскала адзенне, і ад таго лініі атрымліваліся хвалепадобныя, быццам каўбасу сцягвалі вяроўкі. Зачараваны спакуслівым відовішчам, Стэфан не заўважыў, як яго пальцы наблізіліся і з усёй сілы, нібы апошні раз у жыцці, ушчыкнулі чыйсьці бок. Выявілася, што ён належаў жонцы мэра. У наступнае імгненне, ці то ад болю, але хутчэй больш ад нечаканасці, яна надзвычай рэзка ўскочыла. На няшчасце, ў шчыльную стаяў сам мэр, які навіс над жонкай і нешта ёй казаў. Ды жанчына заехала галавой яму прама ў падбародак. Ад моцнага ўдару і ап'янення ў дадатак ён адскочыў назад і зваліўся на суседні стол, які пад яго націскам адразу ж паддаўся і склаўся напалам. Нават калі падбародак жонкі і не зламаў мэру нос, што вельмі малаверагодна, увесь яго ўбор, твар і валасы былі канчаткова запэцканыя. Там-сям яго нераўнамерна прыцярушыла салатамі, ладна падмачыла алкаголем і супамі, нават у самых пікантных месцах. Кавалкі мяса абляпілі жывот, а фінальным акцэнтам служыла філе сёмгі, часткі якога слізгалі па твары, як параход па рацэ. Апошняе, што памятаў у тую ноч Стэфан, надзвычайнае ажыўленне, запраўленае крыкамі, віскамі і бегатнёй. Стэфаніі каштавала нямалых намаганняў, каб хоць крыху ўладзіць інцыдэнт, які паставіў яе становішча пад пагрозу. А з маладым памочнікам, як бы ёй не было шкада, трэба было разлучыцца. Свайго падапечнага жанчына ўладкавала ў іншы горад да знаёмага, які валодаў масажным салонам. Гэта, мабыць, аказалася адзінае прыдатнае месца, дзе б яму не толькі не спатрэбіўся нагляд, але наадварот, ён здолеў бы прымяніць свае схільнасці з карысцю для працы. І насамрэч празорлівая жанчына мела рацыю. Працаваць тут Стэфану спадабалася. Ды і ўладальнік установы быў вельмі задаволены новым супрацоўнікам. Да таго ж, улічваючы рэспектабельнасць салона, кліентамі якога былі асобы выключна забяспечаныя, у заробку малады чалавек не толькі не страціў, але, магчыма, нават атрымаў трохі больш. Кожны дзень Стэфан натхнёна размінаў, расціраў, стукаў, масіраваў, сціскаў, пагладжваў і шчыкаў. Працэс яго зачароўваў. Целы змяняліся ў кругавароце спін, шый, рук, плячэй і ног. Паступова размінанняў, расціранняў, стукаў, масіраванняў, сцісканняў і пагладжванняў станавілася ўсё менш, а шчыпанняў, наадварот, усё больш і больш. Праўда, яго майстэрства ўзбагачалася рознымі іх відамі, і трыма пальцамі, і ўсёй пяцярнёй, і вузкім хватам, і растапыранымі пальцамі, і жорстка, і вібруюча, і прамым сцісканнем, і з падкручваннямі. Імаверна, можна было б налічыць некалькі дзясяткаў спосабаў пашчыпваць, якія ён ужываў. Так, незаўважна для сябе, Стэфан выпрацаваў адмысловую тэхніку масажу. Усе кліенты былі ад яе ў захапленні, і пра ўменне маладога майстра хутка разыходзіўся погалас. Неўзабаве людзей прыходзіць стала так шмат, што запісацца на прыём удавалася ўжо не кожнаму. Некаторыя з кліентаў ляжалі моўчкі ці зусім расслабляліся ад задавальнення і засыналі. Некаторыя любілі нешта апавядаць самі ці наадварот, пагаманіць і параспытваць. Асабліва Стэфану падабалася размаўляць са старшынёй мясцовай кансерватыўнай партыі Стасем. Той распытваў пра ўсялякае рознае, сам распавядаў шмат чаго цікавага, вельмі смешна жартаваў і, нягледзячы на вялікую розніцу ва ўзросце, заўсёды трымаўся з маладым чалавекам проста, нават на роўных. Насуперак партыйнай традыцыі насіць тым буйнейшую бараду, чым больш высокую пасаду займаеш, Стась і зусім не насіў бараду. А вось спіна ў яго, наадварот, была багатая на валоссі. Ва ўсім, што не тычылася палітыкі, ён быў падобны хутчэй да ліберала, чым да кансерватара. Абаяльны ліс у жыцці, ён адначасова быў арлом і гіенай у палітыцы. Вытанчаныя аксесуары, накшталт пенсне, кішэннага гадзінніка, трохі пярсцёнкаў, заціску для гальштука, запінак, партсігара і візітоўніцы надавалі яму выгляд франта. У значнай ступені ў гэтым заключалася папулярнасць лідара кансерватараў, якія прынамсі ў нечым мелі відавочную перавагу перад лібераламі ў грамадстве. У горадзе меліся і іншыя партыі, напрыклад, зялёныя, маладыя, працоўныя і прагрэсіўныя. Ды яны былі вельмі малалікія і не мелі таго ўплыву, якім валодалі галоўныя палітычныя канкурэнты. Аднойчы праз некалькі месяцаў ад іх знаёмства мужчына ў чарговы раз прыйшоў на сеанс. І ад самага пачатку выяўляў сябе асабліва добразычліва, ветлівей звычайнага. Ён дзяліўся новымі гісторыямі, шмат жартаваў, нямала хваліў і зрэдку рабіў намёкі. Пасля масажу ён, як звычайна, схаваў валасатую спіну, апрануў гарнітур з аксесуарамі і паўстаў перад маладым чалавекам ва ўсім абаянні свайго вобразу, каб яшчэ крыху пра нешта пагаварыць сам насам. Стэфан не вельмі разумеў намёкі. Таму Стасю неўзабаве прыйшлося, адышоўшы ад любімай манеры, казаць наўпрост. І ён прапанаваў маладому чалавеку ўжыць сваю жарсць да шчыпанняў на палітычнай ніве, а менавіта паслужыць інтарэсам яго партыі. У сваю чаргу Стэфан, у якога ад заўсёднай працы ўжо даўно жудасна балела спіна і ногі, нават без ваганняў з радасцю пагадзіўся. Хоць тым не менш не зусім уяўляў, што гэта значыць і што менавіта ад яго запатрабуецца. У любым разе стары палітык запэўніваў, што занятак яго чакае лягчэйшы, але не менш прыемны, а гэта было галоўнае. Як пазней стала зразумела, Стэфану мелася ўкараняцца ў шэрагі суперніка і наносіць удары па самых нечаканых месцах, баках і сцёгнах лібералаў ды іх прыхільнікаў. Папярэдне Стась навучаў свайго падапечнага мастацтву неўзаметку з'яўляцца і неўзаметку адыходзіць, падкрадвацца і атакаваць, рабіць гэта ў правільным месцы ў найбольш удалы момант з максімальным эфектам. Так, пад умелым кіраўніцтвам старога ліса Стэфан сарваў нямала мерапрыемстваў ды стварыў зародкі ўзаемнай падазронасці, крыўд і незадаволенасці ў ліберальнай партыі. Вось на адной з плошчаў выступаюць прадстаўнікі партыі розных масцяў. Як сур'ёзныя, з гучным голасам, так і пацешныя з неразборлівай мовай. Каля трыбуны тоўпяцца людзі. Адны ўважліва слухаюць і актыўна рэагуюць. Іншыя выпадковыя мінакі з цікаўнасцю аглядаюцца па баках у пошуках чагосьці больш займальнага. І вось з'яўляецца Стэфан. Ён праслізгвае скрозь натоўп, шчыпаючы то тут, то там, то адну, то другога, больш каля трыбуны, менш да краёў людской масы. Пачынаецца хваляванне, пошукі крыўдзіцеля, усе круцяцца, абураюцца, пхаюцца, спрачаюцца і нарэшце крычаць. Ніхто ўжо не слухае выступоўцаў. Натоўп жыве і віруе сам па сабе. Выступленні сарваныя, лібералы пасаромленыя. Па вуліцы плыве дэманстрацыя. Яе гул даносіцца да суседніх вуліц. Лозунгі, транспаранты, сцягі прыцягваюць увагу жыхароў навакольных дамоў, якія высоўваюцца з вокнаў і перавешваюцца праз балконы, каб паглядзець на вулічнае прадстаўленне. Адны з іх ухвальна пляскаюць у далоні, другія незадаволена бурчаць, трэцім усё роўна, абы нешта незвычайнае. Да фінальнай кропкі маршруту абеліска справядлівасці яшчэ сем скрыжаванняў. І вось з'яўляецца Стэфан. Ён слізгае ў людскім струмені і па-майстэрску шчыпае ўсіх на сваім шляху. Сярод прыхільнікаў лібералаў пачынаецца перапалох, яны круцяцца, палохаюцца, што адбылося, напад кусачых казурак, якіх ці небяспечныя яны. Паніка ўзмацняецца, людзі разбягаюцца, і вось ад згуртаванага натоўпу застаецца толькі дзясятак стойкіх дэманстрантаў. Мерапрыемства сарванае, лібералы пасаромленыя. Падобных акцый з удзелам Стэфана здаралася нямала. І на вуліцы, і ў памяшканні, і на закрытых, і на публічных мерапрыемствах. І ўсе яны заканчваліся паспяхова. Акрамя аднаго выпадку, які здарыўся перад дэбатамі палітыкаў кансерватыўнай і ліберальнай партый. У той дзень у яго задачу ўваходзіла дэмаралізацыя суперніка, каб лібералы правалілі дэбаты, ад якіх залежалі далейшыя выбары ў гарадскую раду. Малады чалавек быў актыўны як ніколі. Ён шчыкаў шмат, вытанчана і няўлоўна, але Стэфан звычайна так захапляўся, што калі ад яго патрабавалася заставацца выбіральным і шчыкаць не ўсіх запар, але старанна выбіраць патрэбныя бакі, яму гэта не заўсёды ўдавалася. І так атрымалася, што ўсе целы на яго шляху аказаліся кансерватыўнымі. Шчыпок, і пан у пенсне абліў сябе сокам. Шчыпок, і каржакаваты мужчына пачынае разбірацца з суседам, якога і без таго не выносіў. Шчыпок, і з рук на ўсеагульны агляд падаюць запісы з асноўнымі тэзамі, аргументамі і каверзнымі пытаннямі. Шчыпок. Раптам нехта мякка, але ўпэўнена перахапіў руку Стэфана, абхапіў сваёю і пачаў выводзіць з залы. «Ой, а я вас так доўга шукала!» Трохі кірпатая дзяўчына з вялікімі вачыма настойліва вяла яго кудысьці ў бок і працягвала вельмі шмат і вельмі хутка гаманіць. «І там, і сям, а ось вы дзе, выявілася, ніколі б не падумала, а я сюды выпадкова прыйшла з бацькам за кампанію, вось дык шчаслівае супадзенне!» Зразумеўшы, што яму не пагражае небяспека, Стэфан супакоіўся. Ён са здзіўленнем і цікаўнасцю разглядаў пекную дзяўчыну, адначасова спрабуючы зразумець, пра што ж яна кажа. «Ішла я ў тым месцы каля плошчы, і вы мяне як ушчыкнулі, і я абамлела ўся. Не памятаю, ці казала, але вельмі мне падабаецца, калі мяне шчыпаюць, і гэта прыносіць мне невытлумачальнае задавальненне. Нават не ведаю, як растлумачыць. Я адчуваю усім сваім целам, адчуваю, што насамрэч жывая, і каго толькі не прасіла мяне шчыпаць. Праўда, не ва ўсіх атрымоўваецца. Гэта ж умець трэба, ўжо і бацькі спрабавалі, і спецыялістаў усялякіх наймалі. А ў вас проста так добра атрымліваецца, адразу адчуваецца рука прафесіянала». Дзяўчына жвава жэстыкулявала пухленькімі пальчыкамі і пільна глядзела суразмоўцу ў вочы, толькі зрэдку адводзячы погляд, каб ні з кім на хаду не сутыкнуцца, ды не ўрэзацца ў сцяну. «Дык вось не паспела я апамятацца, а вы ў натоўп і зніклі. Я за вамі шукала, але вы як растварыліся, а цяпер вось радасць якая, вось так шчаслівае супадзенне. Вы ж не адмовіцеся, калі мае бацькі наймуць вас». Так Стэфана, нечакана для яго самога, знайшла вельмі багатая кліентка, а неўзабаве і нявеста. Што ж да кансерватыўнай партыі, то пасля дэбатаў у той дзень яна цалкам прайграла чарговыя выбары, а яе старшыня Стась быў зняты аднапартыйцамі са сваёй пасады з афіцыйнай фармулёўкай за празмерную ліберальнасць. У Стэфаніі і надалей усё было добра. Асабліва яе радавалі новыя рэцэпты пірожных. Па баках. Мастацкі падкаст па тэксце Кірыла Стаселькі. Чытала Крысціна Дробыш. Падпісвайцеся на падкаст на ўсіх буйных пляцоўках, каб не прапусціць новыя выпускі.